Чарговы суботнік прайшоў на Шклушыне 8 верасня, а работнікі арганізацый і прадпрыемстваў зноў выйшлі на вуліцы горада і сельскіх населеных пунктаў для таго, каб навесці глянец і прывесці ў парадак сваёй тэрыторыі і домаўладанні. У дзень суботніка каля вёскі Новыя Стайкі актыўна вялася праца па рэканструкцыі мемарыяла «Дняпроўскі рубеж». Актывісты і члены раённага камітэта БРСМ умацоўвалі акопы, рамантавалі драўляныя канструкцыі, уладкоўвалі бліндаж і займаліся афарбоўкай флагштокаў. Вялікая праца была праведзена і ў вёсцы Новасёлкі. Тут работнікі аддзелаў і ўпраўлення ў райвыканкама, жылкамгасу, ДРБУ нумар 175, фашчаўскага лясніцтва, раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях і іншых займаліся выдаленнем і уборкай драўняных хмызняковай расліннасці, рамонтам і афарбоўкай платоў, чысцілі замацаваныя тэрыторыі ад галінак і смецця. Кіпела праца ў гэты дзень у вёсцы Башкіраўка, а тут выразалі хмызняковую расліннасць, робячы вуліцу яшчэ чысцей і святлей. Ініцыятарам такой маштабнай уборкі выступіў Анатоль Лазуркін, бо зусім хутка тут з'явіцца новая школа, у якой будуць праходзіць заняткі па падрыхтоўцы да ЦТ для дзетак нашага раёна. Было принято решение, что я и мои замечательные коллеги здесь впервые будут проводить занятия по русскому языку, так, по физике, по математике, английский, немецкий язык, физика, история Беларуси, обществоведение, а со следующего года даже китайский язык. Да. Но когда лучшие репетиторы страны, я не о себе говорю, я говорю о своих коллегах, так, да, будут проводить здесь занятия, я знаю, что дорожка будет проторена в эту деревушку. Сейчас уже красивую, сейчас уже симпатичную, сами видите, и так далее. Поэтому благодаря моим замечательным коллегам, благодаря местным жителям, с которыми, наверное, сегодня побеседуете, так, эта деревушка будет преображаться. Выказали словы падзякі Анатолію Леонидовичу за уклад у развіццё малой радзімы и сами жыхары Башкіраўкі. Мы в восторге. В нашу деревню вдохнули какую-то жизнь. Новый глоток, свежий глоток воздуха. Что мы тут жили? Сколько нас домов? 11 человек местных жителей. А сейчас дачники. Никто не хочет уезжать. Мы готовы тут остаться и зиму быть. Поэтому для нас это, дай Бог здоровья этому человеку, который это все придумал. Мы очень-очень рады. Адзначым, што ў вёску для навядзення парадку прыбыло больш за 50 спартсменаў з Мінска і Германіі. Яны пасадзілі дрэва на алеі ганаровых гасцей.